Праз некалькі гадоў у 2018 і 2017 годах мой пухлін выбухнуў і вырас да памераў 9 на 10 сантиметраў, што літаральна азначае, што трэцяя частка майго мозгу была з'едзена. Калі нешта ў мозгу з'ядаецца і выдаляецца, яно ўжо ніколі не адновіцца. У мяне была неаднародная пухліна, якая ўтрымлівала ўчасткі з глебластомай. Гэта самая агрэсіўная пухліна, якая існуе. Гэта сапраўды можна ўбачыць. Мы пакажам выяву з кантрастным рэчывам з МРТ-сканавання. У архівах няма запісаў пра тое, каб нехта выжыў з такой пухлінай. Людзі жывуць прыкладна 1-2 гады, у залежнасці ад памеру пухліны, але ніхто не жыве даўжэй. І пасля таго, як я шчыра сказаў сваё амін, я выразна і ясна пачуў гучны, магутны голас, які сказаў мне: «Я ніколі і ні за што не дазволю табе памерці, ніколі, ні ў вечнасці». І ў сённяшнім выпуску, якога я сапраўды чакаў, мы ледве паспелі пачаць, бо ёсць так шмат тэм, якія мы з ім абмяркоўвалі неафіцыйна. Мой госць – чалавек, які перажыў вельмі значную, скажам так, траўму, трагедыю ў сваім жыцці. А менавіта, у яго была пухліна мозгу, вельмі агрэсіўная пухліна, якая амаль давяла яго да смерці. Ён сустрэўся з Богам, і без лішніх затрымак вы зараз пачуеце яго гісторыю. Сёння з намі Горан Шушліч. Горан, вялікі дзякуй, што знайшоў час далучыцца да гэтага подкаста. Я спадзяюся, што праз гэты падкаст мы праславім Бога і што ён паслужыць для ўмацавання і натхнення іншых. Я, безумоўна, магу сказаць, што вырас у хрысціянскай веры. Сапраўды, я нарадзіўся ў ёй і жыў сваё жыццё больш-менш, ці нават даволі значную частку яго. Як хрысціянін, але без сапраўды глыбокага істотнага навяртання і без сапраўднага духоўнага нараджэння. У 2010 годзе мне паставілі дыягназ вельмі сур'ёзная пухліна галаўнога мозгу. На той момант яна была прыкладна 4 сантыметры ў памеры, даволі значная маса. Мяне паклалі ў бальніцу, але аперацыю не зрабілі і пухліну не выдалілі, бо я не цалкам пагадзіўся на такую сур'ёзную аперацыю ў той канкрэтны час. І, адпаведна, я вярнуўся дадому да сваёй сям'і. Менавіта тады мы, як сям'я, пачалі горача маліцца да Бога, каб ён цудоўным чынам мяне вылечыў. І я павольна, але ўпэўнена пачаў адчуваць сябе значна лепш, адчуваючы паступовае паляпшэнне агульнага стану і самаадчування. А потым, калі я пачаў адчуваць сабе лепш, неяк паступова я стаў губляць сувязь з Богам. І акрамя таго, я амаль пачаў адчуваць, што гэта не Бог мне дапамог, а што я стаў здаровы дзякуючы сваім уласным дзеянням. Я перайшоў на раслінныя экстракты. Адмовіўся ад мяса, малака і ўсіх прамысловых прадуктаў жывёльнага паходжання. Я прытрымліваўся глыбіні правільнай тэрапіі, натуральнага харчавання, раслінных экстрактаў без фальшывых вітамінаў ці мінералаў, якія насамрэч шкодныя і выкарыстоўваюцца ў сучасных крамах здаровага харчавання. Яны насамрэч шкодзяць чалавечаму арганізму. Наш арганізм можа засвойваць толькі рэчывы расліннага паходжання, толькі прэпараты, якія сапраўды з'яўляюцца экстрактамі з розных відаў раслін. І тады яны працуюць так, як павінны. Тут можна шмат пра што распавядаць, але я цяпер не буду ў гэта паглыбляцца. Напрыклад, як менавіта вы сябе адчувалі ў 2010 годзе ў той канкрэтны год? Ці былі ў вас у той час значныя галаўныя болі ці дыскамфорт? Гэта быў пастаянны галаўны боль, нейкія мігрэні? Як вы ўвогуле дайшлі до таго, што сказалі: «Слухайце, я хачу пайсці да доктара, каб праверыцца»? Я раптам страціў прытомнасць. І мяне адразу ж забралі ў бальніцу на хуткай дапамозе. І там падчас абследавання выявілі, што ў мяне значная пухліна мозгу, прыкладна 4-5 сантыметраў у памеры. Пасля гэтага яны адразу ж хацелі всё цалкам выдаліць. Але, на шчасце, моя дарагая жонка рашуча пратэставала і ў выніку не дазволіла гэтага зрабіць. Так што яны асцярожна адкрылі мне чэрап. А потым, зрабіўшы гэта, яны адразу ж патэлефанавалі маёй жонцы, каб настойліва папрасіць у яе выразную згоду на тое, каб выдаліць усё цалкам. Яна цвёрда адмовіла, таму яны акуратна всё зашылі і проста пакінулі мяне там. І паводле іх медыцынскай ацэнкі, я быццам бы свядома выбраў не заставацца ў жывых, што было вельмі цяжкім і глыбокім усвядамленнем. І ў вельмі доўгатэрміновай перспектыве. А потым я пачаў, дык вось да гэтага я еў шмат мяса і шкоднай ежы.
З таго часу я стаў абсалютным вегетарыянцам, ем толькі раслінную ежу і перастаў ужываць мяса і ўсё астатняе. Пасля гэтага я пачаў адчуваць сябе значна лепш. Так што ў той час у бальніцы і пасля гэтага мы пастаянна маліліся Богу, каб ён вылечыў і выратаваў нас. Як я ўжо згадваў, і калі мне станавілася лепш, я ўсё больш забываў, што маё здароўе – гэта вынік яго ўмяшання. І праз паўгода я зусім перастаў маліцца і вывучаць. На самай справе, прабачце, цэлы год. І раптам я зноў апынуўся ў бальніцы. Это было вызначана. За месяц да гэтага я праходзіў агляд. І ў мяне тут злева была пухліна, а праз месяц пасля гэтага, паколькі гэта была самая злаякасная пухліна, якая толькі бывае, калі мяне прывезлі ў бальніцу, выявілася, што на другім баку майго мозгу ўтварыліся яшчэ 3. Адна з іх была 2, галоўным чынам 1 сантыметр. Па сутнасці, уся моя галава была амаль што з'едзеная. І я гэта вельмі добра памятаю. Медыцынскі персанал мне даволі ясна сказаў, што яны проста не могуць мне дапамагчы. Што мне, па сутнасці, трэба вяртацца дадому і рыхтавацца развітацца са сваёй любай сям'ёй. Хоць я амаль не мог размаўляць, я быў у паўсвядомым стане, так бы мовіць, сімвалічна кажучы. І вось гэта была субота, другая палова дня. Была самая спёка, каля 40 градусаў Цельсія. Мы знаходзіліся на верхнім паверсе нашага дома, і вельмі шмат людзей прыйшло памаліцца за маё выздараўленне. На небе не было ніводнай хмаркі, і раптам падчас малітваў пачаўся такі грымотны гром, што ўсе спалохаліся, пачалі думаць, што адбываецца, ці не канец свету, настолькі гучна гэта было. І раптам я адчуў сябе цалкам добра. Я ўстаў і вярнуў сабе сілы. Пасля мы паехалі ў бальніцу на МРТ. І там вызначылі, што ўсе новаўтворанні зніклі, быццам іх і не было. Такім чынам, галоўная пухліна злева не паменшылася, але тое, што трымала мяне на смяротным ложы, знікла. Гэта значыць, Бог літаральна стварыў гэтую частку майго мозгу. У 2010 годзе было вызначана, што ў вас пухліна галаўнога мозгу памерам каля 5-6 сантыметраў. У той перыяд, даведаўшыся пра гэта, вы перайшлі на раслінную дыету. Гэта правільна. Менавіта. Як доўга вы трымаліся гэтай расліннай дыеты? Як доўга вы былі на гэтай расліннай дыеце? Я атрымаўся яе год. Але ў апошнія 2-3 месяцы я пачаў губляць дысцыпліну і стаў харчавацца, як звычайныя людзі, хоць і без мяса, але нездарова. І вось усяго за 2 месяцы пасля таго, як я пакінуў здаровае харчаванне і Бога, я зноў захвареў. Бо калі чалавек не ўслаўляе і не праслаўляе Бога і не выказвае ўдзячнасці, гэта значыць, што ён пакінуў Бога. А потым, пасля гэтага, вы, скажам так, зноў вярнуліся да таго шчырага спосабу харчавання, які ў вас быў раней. Так. Калі Бог здзейсніў чарговы цуд, я зноў пачаў рабіць усё правільна. Але гэта... Таксама было пытанне, як мне адэкватна і дакладна перадаць гэта ў даволі глыбокім стане, ведаеце, пэўнага тыпу пачуцця. Ваганне. Я знаходзілася на вагальнай даволі нестабільнай крывой. Я не быў сапраўды стабільны. Я старанна працаваў для Бога і паслядоўна папярэджваў людзей, але гэта было не ў поўнай меры. А потым, праз некалькі значных гадоў, канкрэтна ў 2018 або ў 2017 годзе, мой пухлін выбухнуў і вырас да памераў 9 на 10 сантыметраў. Такім чынам, трэцяя частка майго мозгу літаральна была з'едзена, і калі нешта ў мозгу з'ядаецца і выдаляецца, яно ўжо не можа адрасці. Бо клеткі, нервовыя клеткі, яны не растуць, не множацца. Калі выдаліма, дык выдаліма. Дык калі гэта было? У якім годзе гэта было? У 2018 годзе. І ў 2018 годзе гэта быў, скажам так, той пераломны момант для мяне, так? Скажы, у тваім асабістым жыцці ты баяўся смерці? Ты думаў пра гэта? Якія думкі найбольш круціліся ў тваёй галаве ў той час? У тыя апошнія моманты перад, назавём гэта, смерцю, якой яно павінна было быць, я быў найбліжэй да Бога. Дык вось, у той асаблівы і складаны час, у тыя гады ў мяне былі сапраўды вельмі цяжкія прыступы эпілепсіі, бо вельмі значная трэцяя частка майго мозгу была цэлкам прыгнічаная.
Мой мозг быў пад такім ціскам, што пухліна, як вы ўбачыце на здымках, якія мы пакажам пазней, адсунула другую палову майго мозгу на 2 сантиметры ці нават больш. Вядома, існуюць розныя крыніцы эпілептычных прыступаў. Нават у духовным кантэксце барацьбы паміж двума бакамі, але калі нешта выклікана анатамічна, як гэта было ў мяне, то справа не ў гэтым аспекце, а літаральна ў тым, што тканкі мозгу знішчаюцца. І з-за велізарнага ціску на астатнюю частку мозгу, а гэта было каля 2-3 невыносна тоўстых сантиметраў, гэта было настолькі жудасна, быццам нехта наўмысна ўтыкае кабель на 230 вольт, а не проста на 12. Але поўныя 230 магутных вольт проста ў вуха, і я шчыра нават не магу дастаткова апісаць гэты цалкам пакутлівы і невыносны эфект. Нават калі б я быў цалкам напоўнены ненавісцю і сапраўды хацеў бы прычыніць камусьці такія пакуты, я ніколі ні за што не пажадаў бы гэтага нікаму, нават такому чалавеку, як Гітлер. Такія пакуты рэдка каму даводзіцца перажыць. Я размаўляў з людзьмі, але ніхто не праходзіў праз такія жудасныя адчуванні. Як провад 220 вольт, якія прапускае праз сябе электрычнасць, літаральна разрываючы цябе на часткі. Такім чынам, вы ў той момант былі на смяротным ложы, літаральна сутыкаліся з канцом жыцця. Так. Якім быў той перві? Я ніколі не быў бліжэй да Бога. Такім чынам, нават да таго глыбокага моманту на смяротным ложы. Магчыма, за 2 поўныя месяцы да таго, калі я ўжо стаў неверагодна слабым і знясіленым, я мог прайсці толькі 20 ці 30 крокаў. Я адчуваў, як з кожным днём станавіўся ўсё слабейшым і слабейшым. Але я быў настолькі блізка да Бога, што перспектыва смерці зусім мяне не палохала. Адзінае, што хвалявала, гэта можа дзеля маёй дарагой жонкі і любімага сына, якіх я пакіну пасля сябе. Але асабіста я не адчуваў ніякага страху. Я адчуваў сябе выратавана. Я ўвайшоў у такую глыбокую еднасць з Богам, што нават смерць мяне не палохала, бо мы ведаем, калі Ісус хутка прыйдзе, у нашым пакаленні Ён уваскрэсіць усіх сваіх вернікаў, якія прынялі Яго і жылі паводле Яго волі. У пэўным сэнсе, гэта быў і самы прыгожы перыяд майго жыцця, але адначасна я адчуваў, што будзе эгаістычна забяспечыць выратаванне толькі сабе праз такую глыбокую еднасць, калі так шмат людзей на зямлі загінуць назаўсёды. І таму, калі я ляжаў там, я ўзнёс да Бога шчырую малітву, калі гэта Яго воля, здзейсніць цуд, бо тут не ішлося пра аздараўленне, а пра стварэнне новага мозгу, бо мой быў ужо з'едзены. Так. Давайте просто удакладнім випа. На хвілінку. Такім чынам, калі злаякасная пухліна дасягае запушчанай стадіі, у якую, на жаль, дайшла ваша пухліна ў тыя апошнія крытычныя дні, эфектыўнага лячэння проста не існуе. Яно трагічна засталася такім, якім яно ёсць, асуджаным на непазбежную смерць. Мая пухліна была вельмі злаякаснай. Існуюць дабраякасныя пухліны, якія не з'яўляюцца ракавымі, а проста ўтвараюцца ў мозгу, і людзі могуць жыць з імі доўга. Іх нават можна апераваць? Але моя была 3-й і 4-й ступені, і яна не была аднароднай. Што значыць 3-я і 4-я ступень? Ёсць 4 ступені пухлі. Першая – гэта дабраякасная пухліна, якая падобная да рубца, і яе можна выдаліць хірургічна. Калі гэта зрабіць своечасова, можна выжыць, але чым вышэй ступень, тым менш шансаў вылечыць пацыента. У мяне была неаднародная пухліна, у якой былі ўчасткі з гліабластомай. Гэта самая агрэсіўная пухліна, якая толькі бывае. Вы можаце ўбачыць гэта на малюнку з кантрастным рэчывам з МРТ. Таму асабліва бачныя былі белыя ўчасткі. І паводле архіваў, ніхто ніколі не выжываў з такой пухлінай. Людзі жывуць прыкладна 1-2 гады, у залежнасці ад памеру пухліны, але даўжэй ніхто не жыве. Сапраўды, давайте просто працягнем гісторыю. Дык вось, у 2018 годзе ты ляжаў адзін у сваёй пасцелі. Якую малітву ты ўзнёс да Бога? Якім гэта было? Я маліўся вельмі доўга. У мяне не было з сабой гадзінніка ў той момант, але гэта дакладна цягнулася як мінімум цэлую гадзіну. Там зноў жа ў тым свяшчэнным месцы я пакорліва прызнаўся ва ўсіх сваіх грахах перад усемагутным Богам і выказаў шчырае жаданне цалкам прысвяціць яму ўсё сваё жыццё. Я насамрэч працаваў у бізнесе. Я быў эканамістам і разам з вытворцам заснаваў вялікую кампанію па вытворчасці аўдыёабсталявання, і гэта яшчэ больш аддаліла мяне ад Бога.
Таму проста Богу давялося дазволіць гэтаму здарыцца, каб я мог быць з ім і заставацца побач з ім. Але ў гэтай малітве я маліўся Богу за ўсё, просячы яго дараваць мне тое, што я адвярнуўся ад яго, што ўвязаўся ў гэтую справу і ўсё такое. І я прызнаўся яму ва ўсіх грахах, якія я мог ярка ўспомніць, і шчыра папрасіў у яго боскага прабачэння. І калі б гэта сапраўды была яго святая воля, як я ўжо казаў раней, здзейсніць сапраўды цудоўнае ўмяшанне, каб я мог перадаць жыццёва важнае пасланне тэрміновага папераджэння ўсяму чалавецтву, каб вельмі шмат людзей маглі быць выратаваныя перад слаўным вяртаннем Езуса. І пасля таго, як я ўрачыста сказаў «Амін», я выразна пачуў адметны, гучны і магутны голас «Я ні ў якім разе не дазволю табе памерці назаўсёды». Чаму назаўсёды? Таму што Езус прыйдзе яшчэ пры нашым жыцці. Проста паглядзіце на ўсе гэтыя глыбокія крызісы, якія зараз разгартаюцца па ўсім свеце. Гэта прыгнятальная дыктатура, якая няўхільна развіваецца проста на нашых вачах. Людзі сталі сляпымі, бо ўсё адбываецца паступова. Але калі паглядзець на апошнія 20 гадоў, псіхіка людзей змянілася. Іх мысленне ніхто ўжо не хоча ні з кім размаўляць. Толькі мабільны тэлефон. Увесь дзень яны проста трымаюць у руках мабільны тэлефон і чытаюць. Так што ўсё змянілася. Амаральнасць з'явілася так паўсюдна па ўсім свеце, што гэта немагчыма зразумець. Яшчэ 20 гадоў таму такое глыбокае развіццё было абсалютна немагчыма ўявіць. Але, як я пастаянна кажу, паколькі мы, на жаль, атрымліваем гэта кожны дзень маленькімі падступнымі дозамі, мы ўжо проста не здольныя цалкам усвядоміць глыбокае і трывожнае падзенне чалавецтва, якое, на жаль, з'явілася і ўкаранілася. Зразумела. Дык вы шчыра памаліліся Богу, і гэтая малітва цягнулася амаль цэлую гадзіну. Што ж адбываецца пасля такой важнай малітвы? Ну, я быў у бальніцы, і першае цікавае, што адбылося, раптам да мяне пачалі падходзіць незнаёмыя людзі, іншыя пацыенты, і пытацца, ці магу я ім нешта расказаць пра Бога. І гэта было ў краіне, дзе я тады жыў. Гэта атэістычная краіна, вельмі далёкая ад Бога. Да універсітэта мая першая праца была рэнтген-лабарантам. Я кіраваў аддзяленнем з МРТ і тамаграфіяй, таму вельмі добра ведаю, якая атмасфера ў медыцынскіх колах. І гаварыць пра Бога ў такім асяроддзі немагчыма. Але, што цікава, пакуль я там быў, да мяне прыйшло каля 30 чалавек. Гэта вялікая колькасць. І ўсе яны былі прагныя да праўды. Я змог кожнаму з іх расказаць правду. Што мяне найбольш здзівіла, сярод усіх людзей, з якімі я сустракаўся, ад лекараў да тых, хто адказваў за гігіену, маё самае значнае ўражэнне было звязана менавіта з чалавекам, які адказваў за гігіену, неяк так. Праз маю жонку яна пачала распытваць пра мяне. Вельмі цяжка зразумець, калі зусім незнаёмы чалавек, людзі распытваюць і хочуць з табой звязацца. Потым я яшчэ некалькі днёў правёў у іншым далёкім месцы і, на жаль, так і не здалеў сустрэцца з той жанчынай. Дык я пайшоў туды, і нават з досыць вялікай адлегласці яна адразу паклікала мяне. «Горан, слухай, можаш, калі ласка, сказаць мне нешта сапраўды глыбокае пра праўду, пра Бога, пра Ісуса?» Я маю на ўвазе, там адбываліся такія неверагодныя цуды, і людзі ў тым шпіталі звярталіся да веры, што я быў шчыра шакаваны, бо ніколі раней не перажываў нічога падобнага. Я заўсёды вывучаў Біблію і апошнія часы перад вяртаннем Ісуса, але ніколі не быў сведкам такіх магутных і інтэнсіўных дзеянняў Бога. Магу таксама сказаць, што нават сёння я інтэнсіўна працую для Бога, і цуды працягваюць адбывацца пастаянна. Напрыклад, нядаўна я праз нейкія сапраўды дзіўныя і нават невераходныя абставіны, якія проста не выглядаюць рэальнымі ці хоць бы магчымымі, я неяк здолеў дабрацца да гэтай канкрэтнай асобы. Потым людзі патэлефанавалі мне, бо была адна вельмі няшчасная жанчына, якая павольна памірала ад агрэсіўнага раку, што цалкам ахапіў усю яе брушную поласць. Усё, кожны орган быў цалкам знішчаны, і гэта было сапраўды жудасна і балюча бачыць. Таму у выніку мы з маёй дарагой жонкай наведалі яе. Мы горача маліліся разам з ёй і доўга размаўлялі пра Бога, пра глыбокую і вечную праўду. Пасля гэтага яе перавялі ў аддзяленне паліятыўнай дапамогі клінікі, куды змяшчаюць людзей на апошнім этапе жыцця. Мы маліліся, і ў мяне таксама ёсць група. Я нават магу даслаць табе спасылку, каб ты мог далучыцца да нас у Facebook і онлайн.
Карацей кажучы, праз некалькі днём пасля нашых малітаў жанчыну выпісалі з аддзялення паліятыўнай дапамогі, і яна адчувала сябе лепш, чым калі-небудзь. І цяпер яна далучаецца да нашых сумесных малітваў. Мы постоянно переживаем подобные речи. Слава Богу, слава Богу. Такім быў вынік маёй еднасці з Богам. Яшчэ да 20-18 гадоў я працаваў на яго ў розныя перыяды, але з таго часу я цалкам прысвяціў яму ўсё сваё жыццё. І ў выніку многія людзі сапраўды знайшлі Бога. Не дзякуючы нейкай уласнай сіле, а менавіта таму, што я аддаў Богу свой розум, каб ён мог прамовіць гэтыя глыбокія словы праз мяне, не праз мяне самога, а праз сваё боскае кіраўніцтва. Слава Богу. Я хацеў бы крыху вярнуцца да вашага досведу. Пасля таго, як вы маліліся Богу цэлую гадзіну, што здарылася з ракам? Што сказалі лекары? Як выглядалі тканы пасля? Ну, калі я быў у бальніцы, яны зноў адкрылі, медайце, каб паглядзець, што можна зрабіць. А потым яны зачынілі. Яны вынялі прыкладна 1,5 сантиметра тканкі для аналізу, дзе выявілі толькі, што гэта была 4-я стадія. Гэта значыць самы злаякасны пухлін, які толькі бывае, такі, што нават у архівах такога няма. Сярод мільярдаў людзей заўсёды можа быць нехта, хто выжыў пасля нечага падобнага. Як і з бомбамі ў Японіі, ёсць людзі, якія выжылі нават на адлегласці 400 метраў. Але пры звычайных абставінах у медыцынскіх архівах няма запісаў, каб нехта выжыў пасля такога. Бо гэта адбываецца хутчэй і нават з натуральнымі тэрапіямі не дапамагае. Я прыхільнік натуральнай тэрапіі з расліннымі экстрактамі, а не тых так званых вітамінаў і мінералаў, што прадаюцца ў біякрамах, дзе людзі проста зарабляюць грошы. Але ў тых крамах таксама ёсць гэтыя экстракты. Напрыклад, экстракт кальцыю робяць з пэўнай расліны ў акіяне, і ён павінен быць з жывога матэрыялу, бо тады ўсё вельмі дробна перамолваецца. Дык вось, я хочу сказаць, што падтрымліваю тую класічную раслінную медыцыну, якая значна глыбейшая за тое, што маем сёння, дзе людзі не разумеюць, што ўсё круціцца вакол грошай. Але, вяртаючыся да першапачатковага пытання, пасля таго сапраўды дзівоснага досведу я вельмі хутка ўстаў з ложка і ўсё арганізаваў эфектыўна. Людзі настойліва тэлефанавалі мне, хацелі пагаварыць са мной, пакуль я яшчэ быў у іхніх ложках. Нават адданыя медсёстры, што захадзілі ў палату праверыць мяне, усё гэта было сапраўды даволі цікавым і безумоўна памятным часам. А потым, не ведаю, лекары не маглі паверыць, што я так дзіўна добра сябе адчуваю. Таму яны пакінулі мяне крыху даўжэй, чым спачатку планавалі. Але пасля добрых 10 дзён мяне афіцыйна выпісалі, і я адразу паехаў дадому са сваёй любячай сям'ёй, адчуваючы сябе значна лепш і з палёгкай. У той час мы жылі ў горнай вёсцы, і мы адправіліся ў 10-кіламетровую прагулку па ўзгорках. А да гэтага я нават 10 метраў не мог прайсці, але пасля цуду Божага я пайшоў у шпацыр, які цягнуўся больш за 3 гадзіны па ўзгорках уверх і ўніз. Бог сапраўды здзейсніў неверагодны цуд. Вось што я магу сказаць, і ўсе лекары са мной згодныя. Мяне аглядалі лепшыя лекары, бо яны не маглі зразумець, што адбылося. Адзін доктар сказаў: «Ведаеце, спадар, Бога не існуе і цуды не здараюцца. Дазвольце мне зараз вам нешта сказаць. Паколькі ваша пухліна знікла, яна насамрэч не знікла, бо яна не можа проста так знікнуць. Скорш за ўсё, ваш арганізм неяк скруціў яе, скруціў і схаваў сярод клетак. Бога не існуе, цудаў не існуе, таму гэта проста эвалюцыйная магчымасць. Так што арганізм знайшоў спосаб скруціць гэты мозг так, каб функцыя захавалася. Не маю на ўвазе, і я вельмі паважаю лекараў, бо яны надзвычай адукаваныя і вучацца ўдвая больш, чым тыя з нас, хто атрымаў звычайную адукацыю. Але як лекар, чалавек павінен карыстацца ўласным розумам, бо фармацэўтычная індустрыя кіруе універсітэцкім працэсам і засыпае студэнтаў лжывай інфармацыяй, каб прадаваць свае лекі. Але гэта трэба падкрэсліць. Лекары неабходныя і ў натуральнай медыцыне. Ёсць шмат людзей, якія ідуць у крайнасці і кажуць, што нам зусім не патрэбныя лекары. Сапраўдны баланс – гэта выкарыстоўваць і фільтраваць абодва бакі. Менавіта так усё і адбылося насамрэч. Лекары былі вельмі здзіўлёныя. Некаторыя сапраўды прызналі праўду, і адна з дактароў з той групы. Яна была важным членам нашай малітоўнай групы на працягу доўгага часу. Дарэчы, раз ужо мы загаварылі пра лекараў, я толькі што ўспомніў, што ў мяне была сяброўка, з якой я быў блізкі.
Яна была доктарам, мела ўласную практыку натуральнай медыцыны і была вельмі афіцыйным медыцынскім спецыялістам. Але яна была ўцягнутая ў рэлігію New Age, дзе выкарыстоўваліся метады, што паходзілі з іншага боку. І потым, цудоўным чынам, Бог звёў нас праз яе маці, якая была атэісткай і пачула пра мой вопыт аздараўлення. І потым яна хацела, каб мы пагаварылі і пра яе выпадак. У яе быў, як гэта сказаць, гэта хвароба, пры якой нервы разбураюцца, і хутка ты ўжо не можаш хадзіць, становішся все слабейшым, урэшце рэшт нават рот не можаш адкрыць і паміраеш. Фактычна, яна невылечная, няма людзей, якія ад яе ачунялі. І нават тады Бог яе абараняў яшчэ да таго, як яна сустрэлася з намі. Нягледзячы на тое, што яна ўжо была ў новым узросце, яе хвароба прагрэсавала даволі павольна, на працягу 10 да 15 гадоў, што незвычайна, але Бог рыхтаваў яе, бо ведаў, што яна даведаецца праўду. А потым яна далучылася да нашай групы, і пазней, я не буду зараз удавацца ў падрабнасці, але ў асноўном мы шмат гаварылі пра праўду, пра рэлігію і гэтак далей. Было шмат перашкод. Сатана спрабаваў спыніць яе, і цяпер яна вельмі верная Богу жанчына. І зусім нядаўна, 2 ці 3 месяцы таму, усё прыбралі. Яна стала фізічна нармальнай, нягледзячы на тое, што нервы былі разбураныя. Усё аднавілася, і цяпер у 68 гадоў яна ходзіць як падлетак. Слава Богу, слава Богу. Скажыце, колькі часу прайшло з моманту вашай малітвы да поўнага выздараўлення? Гэта адбылася адразу, у тую ж ноч пасля малітвы, ці быў нейкі перыяд, калі ўсё паступова знікала? Вы можаце ўспомніць? Як я ўжо казаў, я ўстаў адразу пасля гэтага і аднавіў сілы і ўсё астатняе, але, магчыма, спатрэбіўся год ці 2, каб усё ўладкавалася, каб тыя крывяныя адклады, што запасіліся ў мозгу, зніклі, і каб усё. Але мушу сказаць, не думаю, што я б зманіў. Бог пакінуў мяне крыху слабейшаў. Дык нават сёння я не зусім моцны, калі параўноўваць, напрыклад, з апосталам Павлам. Ён тройчы маліўся да Бога, каб ён забраў тую хваробу з яго галавы. Езус сказаў яму, як мы чытаем у Бібліі: «Ты ўжо дастаткаў прасіў мяне, не прасі мяне больш пра гэта». Дык вось, Бог часта пакідае людзей з пакутамі, каб яны не сталі ганарлівымі. Як кіраўнік, я мог бы мець схільнасць да гонару, і таму Бог проста пакінуў мяне такім. Ён правёў мяне ўсюды, але ўрэшце прывёў да сябе і да пакоры. Але я і ўсе мы ўсё роўна павінны заўсёды мазіцца да Бога, каб зноў не развіць у сабе негатыўныя рысы. Вядома, скажыце, на працягу ўсяго гэтага перыяду вашай хваробы, бальнічнага, выпрабоўванняў, цяжкасцяў, праз якія вы прайшлі. Што, скажам, Бог паказаў вам праз увесь гэты досвед? Любоў. Якім было ваша жыццё раней? Якім? Жылі звычайным жыццём шараговага грамадзяніна? Я не быў замешаны ў злачынствах ці нейкіх асабліва злых учынках. Але сітуацыя такая, што перад Богам злачынцы часта бываюць бліжэй да яго і да збаўлення. Чым людзі, якія астываюць, тыя, хто ведае Бога, але астыў, калі паглядзець на гэта. Давайце ўспомнім зладзея, які быў побач з Езусам на крыжы. Ён быў выратаваны, а ўсе тыя юдэі, што забілі яго, хоць і былі блізка да Бога, не былі выратаваныя. Такім чынам, Бог вызначае нашу адказнасць у адпаведнасці з нашымі ведамі. І паколькі я быў дзіцём і ўнукам пастараў хрысціянскіх прапаведнікаў, я ведаў больш за іншых. І Бог ацэньвае грэх у адпаведнасці з ведамі. Таму тыя, хто нічога не ведае, хто нават ніколі не чуў, што Бог існуе, будуць выратаваныя паводле свайго характару і тых ведаў, якія мелі. Але чым глыбейшыя нашы веды, тым у пэўным сэнсе мы больш абароненыя. Бо чым глыбейшыя нашы веды, тым бліжэй мы да Бога, і тым больш мы абароненыя, але адначасна і больш адказныя. Так і ёсць. Дазвольце паўтарыць, веды не з'яўляюцца ўмовай для збаўлення, але яны дапамагаюць. Сатана, калі ў нас ёсць веды, можа лягчэй завесці нас у Нью-Эйдж, у розныя іншыя рэчы. Ці сказалі б вы, што ў вашым жыцці, давайце ўспомнім, да той сур'ёзнай хваробы вы стварылі квітнеючую кампанію, паспяховы бізнес і гэтак далей? Ці сапраўды вы раіце людзям актыўна ўступаць у складаны свет прадпрыемніцтва, каб цалкам заняць свой розум гэтымі патрабавальнымі і захапляльнымі справамі? Да якой ступені варта ісці, каб гэта не стала ідалам у вашым жыцці? Но сам па сабе бізнес – гэта не грэх, скажам так. Людзі павінны жыць і функцыянаваць.
Вядома, галоўнае пытанне, што з'яўляецца цэнтрам нашага жыцця, дзе нашы думкі. І калі мы ствараем бізнес, у якім працуем па 15 гадзін на дзень, мы ўжо не здольныя. Трэба прызнаць, я маю на ўвазе, я шчыра нават не магу сказаць, што цяпер я цалкам святы і праведны, бо як людзі мы пастаянна расцем і развіваемся. Бо перад вяртаннем Ісуса нам давядзецца быць святымі. Магчыма, калі-небудзь мы пагаворым і пра гэты аспект. Але я згубіў ход думак. Няма праблем, не сарамейцеся скрытаць. Просто пастукайце па ім, каб ён перастаў вібраваць, так? Калі ласка, просто паўтарыце пытанне. Мой телефон адцягнуў мяне. Так, ці рэкамендуеце вы людзям займацца прадпрыемальніцтвам? І наколькі гэта можа зайсці, перш чым стане, скажем, кумірам у вашым жыцці? Ну, мы выразна бачым, што ў старым запавеце самы багаты і заможны чалавек на зямлі быў адначасна і самым верным і набожным. Такім чынам, відавочна, што само багатство не з'яўляецца непераадольнай перашкодай для дасягнення збаўлення. Але, на жаль, як сам Езус глыбока сказаў, толькі адносна нешматлікія багатыя людзі сапраўды здольныя ўвайсці ў валадарства нябеснае. Мы не зможам прайсці, як вярблюд праз вузкую браму. Гэта значыць, на мой погляд, бізнес ёсць сапраўдным бізнесам толькі тады, калі Бог вядзе нас, і Ён кіруе намі нават у справах бізнесу, а мы трымаемся за Яго, каб, працуючы, мы маліліся і прасілі Яго аб кіраўніцтве, што нам тут рабіць. Ці будзем мы падманваць свайго бізнес-партнёра, ці будзем мы няшчырымі, ці будзем мы красці якім-небудзь чынам. Але і гэта не галоўнае. Сутнасць у тым, што знаходзіцца ў цэнтры нашых думак. Калі мы бачым, што з-за бізнесу мы не зможам маліцца хаця б гадзіну раніцай, калі прачынаемся, калі адчуваем, што спыняемся, што стрэс ад бізнесу забраў у нас сілы, што ў нас уже няма энергіі ўставаць і маліцца гадзіну і маліцца ўвечары перад сном, гэта павінна быць для нас знакам, што гэта не па Божай волі. Ты цалкам вылечыўся ад таго вопыту. Зараз 2025 год, і, скажем, прайшло ўжо каля 4 ці 5 гадоў з таго часу, як ты быў вызвалены ад гэтага. Ці так гэта? Магчыма, нават больш. Гэта быў 2018 год. Не, цяпер 2025, гэта ўжо 80 гадоў. Як ты сябе адчуваеш цяпер? Думаю, гледачам это было б вельмі цікава. Ці засталіся ў цябе нейкія праблемы за здароўем з таго перыяду? Ну, я адчуваю сябе слабейшым. Я маю на ўвазе, як я заўсёды кажу, я не апостал Павел і не прарок, каб вы разумелі мяне правільна. Адзіны раз, калі я выразна пачуў голас Бога, быў тады, калі ён мяне вылечыў. З таго часу я больш не чуў выразнага голасу. Людзі, я часта заўважаў, што сатана часта шэпча. І часта нават нашы ўласныя думкі, якія нам здаюцца, быццам нехта нешта сказаў, быццам нехта з намі гаворыць, могуць аказацца проста нашымі думкамі. Таму ў гэтай сферы трэба быць вельмі асцярожным. Вось што я магу сказаць. Тое самае датычыцца і майго ўласнага досведу. Такім чынам, Бог вядзе нас. І калі мы блізка да Яго, урэшце рэшт мы пачынаем чуць Яго словы. Але сатана накладае на нас абмежанні. Давайце ўспомнім, напрыклад, той ключавы момант, калі, як яго завуць, прамы нашчадак Абрахама з роду Ісава, Якаў, калі ён знакаміта змагаўся з Езусам. У Святом Пісанні выразна сказана, што гэта быў анёл. Але ў адным асаблівым і праніклівым тэксце сапраўды добры і паважаны аўтар вельмі яскрава гэта апісвае. У той жа самы момант сам сатана падступна шаптаў яму за спінай, увесь час паўтараючы нешта кшталту «ты ніколі не зможаш выйграць гэтую барацьбу» і гэтак далей, спрабоўваючы пасеяць у яго розуме зерне сумневу і роспачы, або ж перамагчы і стаць ненавісным. Прасцей кажучы, нам сапраўды трэба быць вельмі асцярожнымі з надпрыродным светам, бо менавіта там сатана прысутнічае найбольш. Я заўважыў, што ва многіх рухах, якія пачыналі рухацца да праўды, сатана адразу ж з'яўляўся там, і яны ў выніку апыналіся ў яшчэ горшай адступніцтве, чым былі раней. Безумоўна, безумоўна. Ці знаходзіцеся вы цяпер на расліннай дыеце і цяраеце іншым пераходзіць на раслінную дыету? У наш час раслінная дыета з'яўляецца неабходнасцю. Я б толькі сказаў адно, хоць я цалкам маю на ўвазе, што не ўжываю прадуктаў жывёльнага паходжання. Сённяшнія расліны, асабліва калі вы не вырошчваеце іх у сваім уласным садзе на сваёй зямлі, вельмі знясіленыя. І ў той жа час нас прымушаюць ужываць яйкі. Яйкі – гэта сапраўды адзіны прадукт жывёльнага паходжання, які змяшчае не толькі мяса.
Не проста нешта саспелае, а абсалютна ўсё неабходнае для падтрымання жыцця, каб з яго мог цалкам развіцца паўнавартасны арганізм. Так што гэта поўная канцэнтрацыя ўсяго. Калі калі-небудзь пачнецца пераслед, я не здзівіўся б, калі мы тады пачнем іх разводзіць, але гэта трэба пакінуць у боку. Так што яйкі мы павінны быць на 99% на расліннай дыеце. І, напрыклад, мы павінны гатаваць хлеб, каб есці. Вораг на самой справе зрабіў хлеб самым атрутным прадуктам у сённяшнім рацыёне. І ў сённяшняй пшаніцы яе генная структура была змененая, таму яна стала надзвычай небяспечнай. Але ўсе гатункі, як эмер і іншыя, калі яны зроблены толькі на сухіх дрожджах, ні ў якім разе не на свежых дрожджах. І выпекаюцца так, каб у хлебе былі дзіркі і ён быў цалкам сухі. Лепш за ўсё пакінуць яго на дзень. Гэта адзін з фундаментаў здаровага харчавання і гэтак далей. Я не буду зараз пра гэта казаць, хоць я ўжо выдаткаваў на гэта шмат часу. Сабе. Вядома. Але калі б мы маглі крыху падрабезней растлумачыць людзям, як вы сябе адчуваеце сёння, ці вы цалкам здаровыя, ці ў вас усё яшчэ ёсць якія-небудзь наступствы гэтага? Ну вось што мяне цікавіць. Ну, я ўсё ўмею. Я маю на ўвазе. Я пішу кнігі. Я таксама займаюся фізічнай працай. І я часта езджу на вельмі вялікія адлегласці, а менавіта 600 кіламетраў у адзін бок, што даволі вялікая паездка. Я магу нармальна працаваць, але адчуваю, што я ўжо не такі, як раней. Крыху. Слабейшы. Я адчуваю пэўную ступень слабасці, і я ўдзячны Богу за гэта. Таму што... Сапраўды гэта дапамагае мне, падобна глыбокаму прыкладу апостала Паўла, пастаянна захоўвае ў сабе глыбокую пакору. Каб я ніколі не стаў ганарлівым і ўрэшце рэшт не адышоў ад Бога. Дзякуй вам за гэта. І таму, скажем, як адно з самых апошніх і самых важных пытанняў, што б вы, як чалавек, які сапраўды прайшоў праз такую глыбокую трагедыю і велязарны смутак у жыцці, у адным вельмі істотным аспекце, што б вы сказалі людзям, якія перажываюць цяжкія сітуацыі ў жыцці, якія змагаюцца з сур'ёзнымі хваробамі? Я пакідаю вам слова, как вы перадалі ім пасланне. Што ж, я магу сказаць адно. Бог, як мы ўжо згадвалі ў кантэксце пытання пра навяртанне і збаўленне, чакае ад нас, каб мы зрабілі сваю частку, тое, што мы можам зрабіць. Гэта значыць, Бог лечыць чарнаскурых людзей у Афрыцы, у якіх няма нічога, нават калі яны нічога не робяць, бо яны не ў стане нешта зрабіць. Але для нас, калі мы можам нешта зрабіць, ён чакае, што мы перайдзем на здаровае харчаванне і будзем выкарыстоўваць раслінныя экстракты. Але нават гэтыя сродкі не могуць вылечыць сур'ёзныя хваробы, і тут ужо патрэбна Божая дапамога. А з нашага боку мы павінны адмовіцца ад мяса, алкаголю, кавы, цыгарэт, шкодных рэчаў, чорнага і зялёнага гарбаты. Так што усе шкодныя рэчы, дарэчы, на маёй старонцы, вельмі раю вам азнаёміцца. У меня есть 2 асобныя старонкі і групы ў Facebook і ў інтэрнэце. І там вы лёгка знойдзеце падрабязны раздзел пра здаровае харчаванне. Ёсць падрабязная кніга, якую я старанна склаў з твораў некалькіх паважных аўтораў. У ёй дэталёва тлумачацца ўсе асноўныя прынцыпы здароўя, важныя вытрымкі, якія сапраўды патрэбныя, і гэтак далей. Думаю, ці можаце вы, калі ласка, напісаць гэта на экране? Можна, вы гэта атрымаеце. Самая галоўная справа – гэта правільна харчавацца. Пры пэўных хваробах, напрыклад, ёсць 20-кратна канцэнтрованы экстракт ладану. Такім чынам, звычайны экстракт ладану карысны для здароўя, але не лечыць. Калі прымаць высокія канцэнтрацыі пры цяжкіх захворваннях, як вы казалі, можна вылечыцца. Таму неабходна правільнае харчаванне, але і спецыяльныя сродкі, якія ўключаны ў кнігу, якую я падрыхтаваў. І калі ўсё гэта ўжываць, можна аднавіць здароўе нават на апошніх стадыях. Астатняе робіць Бог. Вядома. Дык вы таксама раіце рабіць усё, што ад нас залежыць, настолькі, наколькі мы можам. Усё, што ад нас залежыць. Всё, што ад нас залежыць, і малітва да Бога, пастаяннае адданне яму і гэта. Нараджэнне нанова, і гэта праяўляецца. Я магу толькі задаць чалавеку пытанне. Калі вы бачыце чалавека, які вас ненавідзіць, нападае на вас, шкодзіць вам у розных сферах, у тым ліку ў бізнесе, і вы адчуваеце ненавісць да гэтага чалавека, гэта павінна быць для вас сігналам пачаць маліцца да Бога, каб ён напоўніў ваша сэрца любоўю, каб як Ісус любіў сваіх ворагаў, і мы таксама павінны любіць сваіх ворагаў.
Гэта не азначае, што мы павінны пакорліва схіляцца перад нашымі ворагамі, але мы не павінны ненавідзець, і нават калі наш самы горшы вораг прыйдзе да нас, мы павінны дапамагчы яму. Горан, вялікі дзякуй табе за тое, што ты сапраўды стаў неад'емнай часткай гэтага неверагодна змястоўнага падкаста. І калі можна, дазволю сабе задаць яшчэ адно апошняе глыбокае пытанне. Бог відавочна выратаваў цябе ад той цяжкай хваробы, каб ты сапраўды мог быць зяючым святлом у гэтым свеце. Каб адкрыта дзяліцца ім і яго боскім словам, калі б гэта была твая самая апошняя пранікнёная прамова на планеце Зямля, якое глыбокае пасланне ты хацеў бы перадаць усім людзям. Бог любіць вас, Ісус любіць вас. Няма большай любові, чым тая, якую даў нам Бог Айцец і яго сын Ісус.